І ў той час збавіцца народ твой, кожны, каго знойдуць запісаным у кнізе. І многія з тых, хто спіць у пыле зямным, абудзяцца. Адны да вечнага жыцця, другія на вечную ганьбу. Мілаваныя ў Хрысце Пану, браты і сёстры, паважаныя бацькі і хросныя, слухачы нядзельнай пропаведзі, 33-ю звычайную нядзелю касцёл перажывае, заканчваецца літургічны год. Мы зноў сёння звяртаем увагу, што тэксты біблейскія эсхаталагічныя нам узгадваюць пра апошнія рэчы. І вось з кнігі прарока Даніэля толькі што прачытаў гэтыя словы пра кнігу жыцця і пра суд, які адбудзецца над чалавецтвам. Калі гатовіў эту пропаведь, образ такі паўстаў у маёй душы, у маім сэрцы. Я думаю, што ён вам таксама блізкі. Калі паміраў папа Ян Павел II, калі памёр ужо, адбывалася пахаванне на плошчы Святога Петра. І помню такі момант, калі камеры паказвалі труну, на якой ляжаў лекцыянарый са Словам Божым, евангелярый, і вецер махаў старонкі яго, і потым раз, і зачынілася кніга. Зачынілася, так усе адчыталі, што кніга жыцця, такі сімвал, кніга жыцця святога папы закончана тут, на зямлі, спісана эта кніга. І другі момант, калі я быў у музеі у Вадавіцах, у месцы, дзе радзіўся Ян Павел II, там прыгожы зараз музей зроблены. Там у адной з такіх падрыхтаваных залаў ёсць падставачка, на якой ляжыць Біблія, якую чытаў папа на польскай мове. Ён быў палякам, не ведае. Біблія, адкрыты стары запавет, і там на старонке памечана карандашыкам, я толькі не памятаю, альбо дата яго смерці, альбо некая паметка зроблена, што папа закончыў чытаць Слова Божае на гэтых старонках. Такі сімвал двух кніг адчытваю для сябе і дзялюся з вамі. Першая кніга Евангелярый, якая таксама з'яўляецца літургічнай кнігай, з якой чытаецца Божае Слова, удзел у літургіі касцёла, у жыцці касцёла. І Біблія, которую папа чытаў прыватна, сам, няспынна, пастаянна. Адна з монахінь, якая там запісала карандашыкам, паметку зрабіла, што папа закончыў чытаць Біблію на гэтых старонках. Прыгожая сімволіка. Браты і сёстры, усе мы пішам кнігу ўласнага жыцця. Ад моманту нашага зачацця эта кніга пішацца. І гэту кнігу мы ўбачым на судзе Божым. У кнігі прарока Даніэля сказана пра кнігу агульную, што той час збавіцца народ твой, кожны, каго знойдуць запісаным у кнізе жыцця. І хачу, каб мы, хрысціяне, разумелі, што гэту кнігу уласнага жыцця мы павінны пісаць з Господам. З Господам, не проста уласнаручна. Таму што зачастую мы можам пісаць такімі, крывымі літарамі, не зусім дасканалымі. Мы людзі грэшныя, мы робім памылкі. А Христос, які ўваскрос, які пануе над гісторыяй чалавецтва і над гісторыяй жыцця кожнага з нас, Ён крочыць з намі, Ён у гэтай кнізе жыцця нашага удзельнічае. Нам трэба быць гэтага свядомымі і запрашаць Езуса, каб з ім пісаць наша жыццё, таму што мы за многія старонкі нашага жыцця будзем на судзе сароміцца. Навошта мы працуем на кардыятэрапіі, заглядаючы ў мінулае? Навошта мы Езуса запрашаем, каб Ён аздаравіў нашы раны, паказаў нам праблемы? Мы запрашаем Езуса, каб Ён увайшоў у той момант нашага жыцця, у гісторыю нашага жыцця, каб вызваліў нас, адкрыў нам пэўныя таямніцы.
Каб ён, як дзеці сёння разважалі прыгожа на дзіцячай імшы, падкарэкціраваў тыя літары, сказы, можа, абзацы і нават старонкі, якія не зусім адпавядаюць, будуць нам адпавядаць, калі мы станем на суд Божы. Езус мае ўладу над гэтым. Я альфа і омега, пачатак і канец, Господь кажа. Да? У кнізе Апакаліпсіса таксама ёсць візія пра зняцце печатак з кнігі. Да? І Ян апостол, калі бачыў, плакаў, што не было каму зняць печаткі, але знайшоўся той, хто знімаў печаткі над кнігай. Это Езус. Езус мае ўладу над кнігой жыцця, чалавечага лёсу. Папа Ян Павел II пражыў сваё жыццё як хрысціянін, як веруючы чалавек, а потым як духоўная асоба аж да служэння касцёлу на престоле папы. Ён усё жыццё сваё, пачынаючы ад младзенчыства, пісаў з Езусам. І на ягонай труне не які-нибудь там ежедневник лежаў, а евангелярый, святое пісанне. Вядома, это папа рымскі, то інакш як павінна быць. Але гэта не толькі сімволіка ўнешняя. Папа жыў літургіяй касцёла, папа жыў жыццём касцёла, папа жыў Езусам. І мы ўсе ведаем, якое жыццё было прыгожае. Оно захлопнулася кніга, і на плошчы Пятра ўжо людзі пачалі крычаць: «Святы, святы». Хаця почерк у папы Яна Паўла быў такі не очень, бо калі у гэтым самым глядзець у музеі, там ягоныя уласныя ручныя, то такі цяжкі почерк, не сам. Але жыццём сваім пісаў ён прыгожа. І это самае галоўнае. Працаваць, браты і сёстры, нам трэба, як дзеці Божыя, каб наша кніга жыцця была карэкціравана Езусам. Запрашайце Господа ў мінулае і сёння, важна сёння. Я сёння з Господам, я сёння з ім пішу старонкі майго жыцця. І, увага, у пророка Даніэля: «Тыя, хто мудры, будуць ззяць, як свяцілы небасхілу, а тыя, хто навучыць многіх справядлівасці, як зоркі на вечную вечнасць». Это перспектива тых душ, тых людзей, якія сваё жыццё, кнігу свайго жыцця пішуць з Богам. Не тых мира сего, которые думаюць, што ад іх усё залежыць. Не. Жыццё – это дар Бога. І пражыць прыгожа гэта жыццё, і закрыць кнігу свайго жыцця прыгожа, падпісаўшыся, альбо печаць паставіўшы, можна толькі з Господом. Каб ззяць потым, ззяць, а не капціць. Езус у Евангеліі сёння кажа: «Убачаць Сына Чалавечага, які будзе ісці на аблоках з вялікай сілай і ў славе». Той, хто піша жыццё сваё з Езусам, з Господом, ён не страшыцца суднага дня. Ён не боится смерти таковой. Усе мы мусім праз это прайсці. Але пішы кнігу жыцця з Езусам. Дазволь Богу карэкціраваць, направляць. Это цудоўна, паглядзіце, мы маем гэты шанс няспынна праз святыя сакраменты. Калі мы робім памылкі, калі мы нешта напісалі ў жыцці сваім неправільна, ідзем на пакаянне, Господь это выправляе, стирае, корректором стирает это все. У милосердности Божией сгорают твои грехи. Не? Бог даруя, и Он корректирует твое життя, выправляет: «Дитя мое, иди ровно». А я там ходил, туды ходил, там где-то что-то не. А Он говорит: «Иди ровно, я поведу тебя». Иисус скажет: «Я дорога, правда и життя». Иди за Господом. Тому, мои дорогие, апошние слова Иисуса: «Небо и земля проминуть, а словы мои не проминуть». Няхай нас мобілізують для того, каб мы не сароміліся пісаць кнігу уласнага жыцця з Господом нашим, які дзеля мяне памёр і дзеля мяне
перамог смерць праз сваё ўваскрашэнне. Амин.